Амаль 2000 адзінак піратэхнікі канфіскавана на рынку ў Рэчыцы. Супрацоўнікі раённага аддзела па барацьбе з эканамічнымі злачынствамі выявілі партыю піратэхнікі на адным з гандлёвых радоў гарадскога рынку. У пакетах знаходзілася больш за 1000 вырабаў украінскай вытворчасці і звыш 600 кітайскай. Пры гэтым на прадукцыю не было дакументаў, сертыфікатаў адпаведнасці, а таксама пратаколаў выпрабавання і інструкцый. Зараз па гэтым факце праводзіцца праверка. 13 безгаспадарчых баулаў за дзеннем выявілі супрацоўнікі пагранічнай службы ў Ельскім раёне. Сумкі, набітыя рознай вопраткай, былі знойдзены ля берага ракі Жалонь, непадалёку ад пасёлка Баранцы. Груз пакінулі грамадзяне Украіны, якія паспрабавалі пранесці яго праз дзяржаўную мяжу метадам перакідання. Аднак падчас сваёй нелегальнай справы былі заўважаны нарадам аддзела пагранічнай службы. Пры з'яўленні праваахоўнікаў кантрабандысты пакідалі сваю ношу ў траву і збеглі назад ва Украіну. Аднак там у хуткім часе былі затрыманы мясцовымі пагранічнікамі. У аўтамашыне, на якой спрабавалі збегчы злоўмыснікі, знаходзілася астатняя партыя тавару. У ходзе взаємодействия з украінскай стороной данные правонарушители были задержаны украинскими пограничниками на автомобиле УАЗ. Также в автомобиле находились остатки трикотажа, которые они еще не успели перебросить через государственную границу. Предположительная оценка задержанного товара более 200 миллионов белорусских рублей.